Добрый вечер, шановне господарство. А хто-небудзь здольны вось так простымі словамі, каб нават такого упоратага чалавека, як я, пераканаць, хто здольны патлумачыць, чаму нельга галасаваць на прэзідэнцкіх выбарах за канапацкую? Ну, я яшчэ разумею тых, хто заклікае да байкота. Сам я да байкота не заклікаю, бо гэта дзеянне забароненае. Просто я не хожу на выборы з 96-го года і традыцыю парушаць не хочу. Але каб я хацеў пайсці на выборы, то я бы галасаваў альбо за канапацкую, альбо за Лукашэнку. А паколькі лічыцца, што за Лукашэнку ўжо галасаваць это нейкі такі мавітон, і ўжо это рэтраградства, то тады надо галасаваць за канапацкую. Канапацкая ў усялякім выпадку, вот у чым не параўнай, яна лепей за Ціхановскую. Яе адукацыя грунтоўная, і вопыт кіравання дзяржавай грунтоўны, і сувязі ў яе, значыць, сямейныя і іншыя номенклатурныя значна большая, чым у Ціхановскай. Вось яна кабета разумная, яна кабета самастойная, яна кабета, якая можа тактычна і даступна ўсё растлумачыць вось по тэлевізары, не будзе там это самае бэкаць-мэкаць, кукарэкаць. Ці гэта другое? Я ўжо не магу зразумець. Чым канапацкая вам ужо не дагадзіла? Растлумачце мне, калі ласка. У каментах растлумачце, напішыце, калі ласка. Я, напэўна, не адзін такі.